У Крупскім раёне завяршылася актыўная фаза маштабнай пошукавай аперацыі зніклай 72гадовай Алены Цехавой. Двое сотняў супрацоўнікі міліцыі, вадалазы, кінолагі і дзясяткі добраахвотнікаў пошукава-ратавальнага атраду «Анёл» прачэсвалі лясныя масівы і акваторыю, піша выданне «Менская праўда». Удзельнікі пошуку адпрацавалі прыярытэтныя кірункі, вызначаныя на падставе сведчанняў людзей і запісаў камераў відэаназірання. У аперацыі задзеялі 4 квадракоптары, мотатэхніку і чаўны. На гэты момант жанчыну так і не ўдалося знайсці, а валанцёрскі лагер згарнулі. Аднак у Крупскім РАУС запэўнілі, што пошукі працягнуцца з удзелам прадстаўнікоў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Чарговы маштабны этап запланаваны на гэтым тыдні. Алена Цехавая знікла яшчэ 27 красавіка. Яна выйшла з дому ў вайсковым мястэчку Крупкі-2 і пайшла ў невядомым кірунку. Адна асоба ў шпіталі і разбураная частка дому. Гэткія наступствы ДТЗ у Бабруйску. Пра абставіны аварыі паведамілі ў міліцыі Магілёўскай вобласці. Напярэдадні каля 16 гадзіны 77гадовы кіроўца аўтамабіля «Фольксваген» на перакрыжаванні вуліцаў Менская і Сацыялістычная пры павароце налева не саступіў дарогу БМВ. Апошні рухаўся па галоўнай дарозе. У выніку сутыкнення БМВ вылецела на тратуар і трапіла ў цагляную агароджу, частка якой абрынулася прама на легкавік. Пра стан кіроўцы пакуль нічога не вядома, а вось 72гадовы пасажырку «Фольксвагена» шпіталізавалі. У Гомельскай абласной арганізацыі таварыства ратавання на водах апавялі падрабязнасці трагедыі ў Мазырскім раёне. На возеры каля вёскі Дразды загінуў 15гадовы падлетак. Трагедыя адбылася яшчэ 16 траўня. Паводле папярэдніх звестак, кампанія падлеткаў адпачывала на беразе вадаёму. Пры гэтым месца, якое абралі непоўнагадовае, было забароненае для купання, падкрэслілі ў абласной арганізацыі ТВ «Вод». Это значит, что дно акватории не было очищено водолазами, не проверялось на наличие холодных родников, а ближайшая спасательная станция была в 10 километрах. 15-летний парень прыгнул в воду и на поверхности не появился. Нашли его в 10 метрах от берега на глубине 3 метра. Расія ўначы зноў атакавала беспілотнікамі Украіну. Пад удар між іншага трапілі Адэса, Дняпро і вобласць. Ёсць пацярпелыя. Пры гэтым у Кіеве агучылі падазрэнне, што Менск дапамагае Крамлю з дронавымі ўдарамі. Паводле дарацы міністра абароны Украіны Сергея Флэша Бескрэснава, у Беларусі, імаверна, аднавіў працу пункт радыёкіравання шахедамі. Днямі ж прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі заявіў пра таемныя перамовы паміж Масквой і Менскам адносна новага наступу з беларускай тэрыторыі. Ці сапраўды Пуцін дацісне Лукашэнку, каб уцягнуць Беларусь у вайну? У эфіры нядзельнай студыі «Белсат» патлумачыў украінскі журналіст Дмытро Гордон. Безусловно, Путин всю жизнь выкручивает Лукашенко руки. И, безусловно, Лукашенко, который ненавидит Путина с первого дня их знакомства, он мне рассказывал об их знакомстве, познакомивший их бывший друг Путина, сенатор Сергей Пугачев, который убежал из России и живет во Франции давно. Лукашенко маневрирует. Лукашенко, как вошь на гребешке, пытается ускользнуть. И так, Владимир Владимирович, да мы ж с вами, да я, да конечно. А сам вот так вот виляет. Ну это его естественное состояние Лукашенко. Пасажырскія аўтобусы паміж Беларусю і еўразвязам могуць паступова адысці ў мінулае. У Літве разглядаюць магчымасць цалкам забараніць такія злучэнні, піша Delphi.lt. Галоўная прычына – бяспека грамадзянаў. Еўрапейскія палітыкі і спецслужбы папярэджваюць, паездкі ў Беларусь зрабіліся занадта рызыкоўнымі. Рэжым у Менску затрымлівае замежнікаў, фабрыкуе справы аб шпіянажы і выкарыстоўвае людзей як палітычных закладнікаў для прапаганды ці далейшага абмену на сваіх агентаў у Еўропе. Латвія ўжо падрыхтавала праект поўнай забароны рэгулярных рэйсаў у Расію і Беларусь. У суседняй Літве пакуль трываюць дыскусіі. Міністр транспарту краіны мяркуе, што цяперашняй колькасці аўтобусаў не менш за 12 штодня дастаткова для кантролю. Аднак дэпутат Сейму Лаўрынас Кашчунас у сваю чаргу заявіў, калі Вільня не падтрымае пастановы Рыгі, Літва рызыкуе стацца слабым звеном. У Берасці разгараецца грамадскае абурэнне праз знікненне беларускай мовы з гарадской прасторы. Жыхары гораду звярнулі ўвагу, што на электронных табло ў мясцовых тралейбусах надпісы на некаторых маршрутах цяпер выключна па-расейску. Штуршком для гучнага абмеркавання сталася вось гэтае відэа ў соцсетцы TikTok, якое хутка сабрала сотні незадаволеных каментароў, звярнула ўвагу БГ Медыя. Гараджане патрабуюць вярнуць родную мову на экраны ды абмяркоўваюць збор подпісаў пад калектыўную петыцыяй.
Шмат хто звязвае змены з працэсамі свядомай русіфікацыі і спробаю падладзіць інфраструктуру пад расійскіх турыстаў, якія апошнім часам часта едуць у Беларусь. Масты непакояць гараджанаў сваёй небяспечнасцю не толькі ў Менску. У Віцебску нарастае трывога вакол стану моста імя Блахіна. Віцябляне дзеляцца ў сацыяльных сетках кадрамі з часовымі падпорнымі канструкцыямі і задаюцца пытаннем, ці бяспечна ўвогуле перасоўвацца пешую ці транспартам праз Дзвіну. Яшчэ 2 гады таму эксперты афіцыйна прызналі гэты важны інфраструктурны аб'ект перадаварыйным. У справаздачы спецыялістаў значыліся разбураныя швы, карозія металу і расколіны ў бэльках да 70 сантыметраў. Больш за тое, эксперты папярэдзілі пра рэальную рызыку абрушэння проймаў. Леташнюю восенню гарадскія ўлады шукалі арганізацыю для капітальнага рамонту моста, аднак замест рэальных працаў чыноўнікі пакуль што замовілі чарговае дэталёвае абследаванне канструкцыі за амаль 70 000 рублёў, якое мае завяршыцца ў канцы ліпеня. Мінус яшчэ адзін помнік мінулага. У гістарычным цэнтры Пінску на вуліцы Камсамольскай канчаткова зраўнялі з зямлёй двухпавярховую дарэвалюцыйную камяніцу, піша тэлеграм-канал «Спадчына». Яшчэ 10 гадоў таму чыноўнікі публічна абяцалі захаваць гэты будынак і рэканструяваць яго, пакінуўшы аўтэнтычны фасад. Пазней архітэктары прэзентавалі рэндары сучаснага комплексу, у які мусіў упісацца гістарычны аб'ект. Аднак усе абяцанні і прыгожыя архітэктурныя праекты засталіся на паперы. Прычынаю знішчэння будынку сталася звычайная бюрократычная шчыліна. На ахоўных схемах гораду Мораванку пазначылі як асяроддзевую гістарычную забудову. Але ў тэкстах рэгламентаў пэўную забарону на яе знос прапісаць як быццам бы забыліся. Трапічны шквал і пагроза сапраўдных смерчаў. Сёння ў краіне дзеяць аранжавы ўзровень небяспекі, абвешчаны белгідраметам. Прычынай экстрэмальных умоваў стаўся актыўны цыклон, які змяшчаецца з паўднёвага ўсходу. На большай частцы Беларусі магутныя залевы з навальніцамі. У асобных раёнах з градам, дыяметрам якога можа перавысіць 2 сантыметры, а парывы ветру да 20 метраў за секунду. Пры гэтым на паўночным захадзе краіны можа выпасці больш за палову месячнай нормы ападкаў, піша тэлеграм-канал «Метэавайб». Але галоўная небяспека – верагоднасць тарнада. Метэаролагі абвясцілі другі ўзровень пагрозы для Менскай і Віцебскай вобласцяў. Навукоўцы папярэджваюць, такія анамаліі робяцца для Беларусі новую кліматычную рэальнасцю. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на сеткі Белсату. Стаўце лайкі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак пры гэтым не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.